Будучыня Беларусі – гэта мы. Такая тэма адзінага дня снежаньскага інфармавання. Асноўная мэта школы актыўнага грамадзяніна – пашырэнне ведаў вучняў о палітычных і сацыяльна-эканамічных падзеях у краіне. На працягу навучальнага года школьнікам трэба прайсці 9 тэматычных крокаў. Сегодня большой информационный поток тех разного рода материалов, где молодежь отчасти может запутаться, не узнать, не понять, не сделать правильную какую-то аналитику, правильные выводы, что из новостного блока является фейком, что является на самом деле правильным. Вот именно с такой целью проводится школа активного гражданина. На сустрэчы запрашаюцца прадстаўнікі органаў дзяржаўнага кіравання, грамадскія дзеячы, а таксама медыйныя асобы, для таго, каб разам з вучнямі разабраць хвалюючыя тэмы. У гэты раз абмяркоўваюць дзіцячае Еўрабачанне 2018, дабрачынную акцыю «Наши дзеці» і рэспубліканскі семінар нараду о повышении эффективности будаўнічага комплексу Беларуси. Встреча с людьми, которые представляют какие-то сферы реального сектора экономики, социальной сферы, обладающие конкретным примером, могут стать, помимо того, стимулом для молодого поколения делать что-то, с другой стороны, поделиться реальным практическим опытом. За кожную такую сустрэчу вучні праходзяць 3 сэнсавых крока. Мы даведваемся, мы разважаем и мы дзейнічаем. Я считаю, что самые активные дети должны быть в курсе всех политических событий, которые проходят в республике. Нам выпала большая честь, что на базе нашей школы именно проходит сегодня данное мероприятие. Это как бы оккультуривает человека, то есть он в этом всем участвует и принимает участие, и сам для себя оккультуривается, развивается и делает хорошее дело. Ва установах агульнай сярэдняй адукацыі школа актыўнага грамадзяніна працягнецца да канца навучальнага года. Наперадзе шмат цікавых сустрэч, абяцаюць арганізатары. Уладзіслаў Шарэйка, Александр Воронін, тэлерадыёкампанія «Брэст».